Вось гэты катер можна назваць, напэўна, сапраўдным рарытэтам. Ён быў выраблены недзе ў 70-х годах мінулага стагоддзя. Цяпер жыхары Гомельскай вобласці, калі і набываюць судны, то больш сучасныя, у тым ліку ў Еўропе і Амерыцы, праўда, не новыя, а тыя, што ўжо былі ў эксплуатацыі. Разнастайных лодак і катараў на Гомельшчыне так шмат, што людзі нават ствараюць спецыяльныя лодачныя кааператывы на прычале побач і невялікія гумавыя транспартныя сродкі, разлічаныя на аднаго-двух чалавек, і камфартабельныя катары з радыёстанцыямі, кандыцыянерамі і тэлевізарамі. Дарэчы, эксплуатацыя такіх суднаў каштуе не танна. За дзень аматары адпачынку на вадзе могуць расходаваць да 100 літраў бензіну. Некаторыя сваім катарам нават імёны падбіраюць: фараон, леді, прынцэса ці ангел. У інспектараў дзяржаўнай інспекцыі па маламерных суднах нейкіх заўваг да ўнутранай начынкі суднаў і іх назваў няма. Галоўнае – выкананне правілаў бяспекі пры знаходжанні на вадзе. На ўчоце ГІМС Гомельскай обласці состоит 28 288 маломерных судов. На одном гомельском участке состоит на учете 10 870 маломерных судов. С начала навигационного периода на водоемах и реках Гомельской области было осуществлено 262 рейда, в результате которых было выявлено 405 нарушений. Основное порушение – отсутность вартовальной камизельки. Потребование зусім не лишнее. Только сёлета на водоемах Гомельской области отбылось 5 аварийных выпадков, у яких загинули 4 человеки. Инспекторы Держинспекции по маломерных суднах кажуть, что при жаданні плавать на водоемах без регистрации можно, хоть умовно кажучи, во властной ванной. Головное, каб на ёй не было руховика, а грузоподъемность не перевышала 225 килограммов. Правда, и у таким выпадку наявность вартовальной камизельки будзе абавязковай. Увогуле ж па дзеючым законадаўстве судны, якія аднесены да маламерных, павінны абавязкова праходзіць тэхнічны агляд. Вёсельныя адзін раз у 5 гадоў, з рухавіком кожныя 3 гады, гідрацыклы праз год. Калі тэхніцы больш як 10 гадоў, гэтая працэдура становіцца штогадовай. Пры гэтым можна зрабіць лодку самастойна, а можна скарыстацца той, што выраблена на заводзе. Самаробных лодак на нашых вадаёмах не шмат, але яны ўсё яшчэ сустракаюцца. Самадзелак не так ужо многа. Потому что, да, сейчас люди немножко как бы стали помогаче жить уже, покупают хорошие суда. Ну, встречаете самоделки. А так, что касаемо регистрации, ну, отдельно встречаются люди, которые говорят, что они не знают закона, покупают эти лодки, а потом уже попадаются к нам как нарушители, и приходится их и наказывать, и разъяснять закон. Олег Сентеров, Евгений Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».